Калі траўмы ў дзяцей дашкольнага ўзросту часцей за ўсё вынік недагляду дарослых, то ў школьнікаў у асноўным следства свавольства і небяспечных гульняў. За год у траўмпункты дзіцячай абласной бальніцы звяртаюцца каля 14 000 хлопчыкаў і дзяўчынак. У параўнанні з 2019-м медыкі адзначаюць зніжэнне дзіцячага траўматызму практычна на 40%. У нашай краіне даўно распрацавана стратэгія прафілактыкі дзіцячых траўм, асноўны напрамак якой міжведамаснае ўзаемадзеянне. То есть это не только работа системы здравоохранения, это работа системы образования, МЧС, МВД, каких-то общественных даже организаций. Вот, то есть совместные какие-то усилия направлены на снижение травматизма. Вот, хотя, по анализу последних, допустим, 5 лет рост травматизма небольшой был, где-то порядка 2-3% в год. Детский травматизм увеличился, а этот год, в общем-то, является таким хорошим исключением. Час павышанага траўматызму зімовы перыяд. З яго надыходам колькасць вулічных траўм узрастае, у прыватнасці з-за галалёду. Некалькі тыдняў таму было асабліва экстрэмальна, азначаюць у траўмпункце Брыстскай гарадской больницы хуткай медыцынскай дапамогі. В этом году у нас гололед случился внезапно в четверг. Мы это ощутили. В этот день к нам обратилось за медицинской помощью 96 человек, из них 71 человек был с гололедной травмой. 7 из них были госпитализированы. В последующие дни пошло постепенно на убыль, и количество их колебалось, в общем-то, в среднем чуть больше 20. Госпитализировались у нас в основном, получается, переломы бедренных костей, переломы голеней и перелом позвоночника. Адной з галоўных прычын гібелі людзей ад траўмаў з'яўляецца трапленне ў дарожна-транспартныя здарэнні. З пачатку года на тэрыторыі вобласці зарэгістравана 428 ДТЗ, з якіх 74 чалавекі загінулі. Практычна кожны 10-й інцыдэнт адбываўся па віне нецвярозых вадзіцеляў. Акрамя таго, кожны трэці з удзелам пешаходаў. Мы приняли решение о разработке нового метода профилактической работы, разработали видеоматериалы, которые размещены на нашем YouTube-канале Госавтоинспекции Брестской области, и каждый участник дорожного движения может зайти и просмотреть профилактический видеоролик. Кроме этого, в учреждения образования и в трудовые коллективы мы направляем опорные план-конспекты по различной тематике, учитывая сезонность, аварийность. Папярэдзіць траўму прасцей, чым потым паправіць стан свайго здароўя, нагадваюць медыкі. Юлія Селюк, Александр Сівіцкі, Тэхран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».